Навучанне на сучасным абсталяванні, адаптацыя да рэальных умоваў вытворчасці і атрыманне павышанага разраду. У Гродзенскім прафесійна-тэхнічным каледжы камунальнай гаспадаркі каля 300 маладых людзей праходзяць навучанне па 8 спецыяльнасцях, практычнае і лабараторнае навучанне па якіх вядзецца на базе рэсурснага цэнтра каледжа. Кацярына Бенадысюк раскажа. Тэму чарговага занятка падключэнне сістэмы ацяплення і гарачага водазабеспячэння адпрацоўвае адна з груп навучэнцаў прафтэхкаледжа камунальнай гаспадаркі. Работа ў майстэрні рэсурснага цэнтра навучальнай установы дазваляе адпрацаваць на практыцы ўсе набытыя на занятках веды. У другой лабараторыі рэсурснага цэнтра таксама заняткі для нагляднасці і адпрацоўкі навыкаў выкарыстоўваюць лабараторны стэнд. Ён дазваляе пазнаёміцца з абсталяваннем, якое знаходзіцца ў кожным шматкватэрным доме. Адметна, што ўсё змантіравана навучэнцамі каледжа пад кіраўніцтвам майстроў вытворчага навучання. Обучение на современном оборудовании дает возможность нашим выпускникам в короткие сроки адаптироваться в условиях производства, получить повышенный разряд. А это значит, что быть более востребованным, конкурентоспособным и социально защищенным на рынке труда. Сетевое обучение ресурсного центра дает возможность учащимся других учреждений образования, профессионально-технических учреждений, средних специальных, получить навыки тоже на нашем оборудовании. А в перспективе планируется создание программ для студентов высших учебных заведений. Актуальным является проведение семинаров, практикумов, мастер-классов, в которых принимают участие представители организаций производителей санитарно-технического оборудования и инструментов. База ресурсного центра постоянно обновляется. Так, например, одно из апошніх пополнений у обсталявання для спайки трубов з меди. До того же у ресурсном центре доступно и обсталявання, якое дозволяє працавать с трубами з металопластику, полипропилену и не только. Материальная техническая база ресурсного центра постоянно совершенствуется. Мы не стоим на месте, и вот тот эффект, который получают наши учащиеся, дают им возможность быть не просто востребованы на таких предприятиях, как Гродный жилстрой, Гродный пром, строй, Союз Проммонтаж. Наши выпускники работают на Минском тракторном заводе, на Интеграле, работают в Национальном аэропорту. То есть география наших выпускников достаточно широкая, а это подтверждает, что они хорошо подготовлены. У нас заключены договора с разными организациями. В Ужурепе-Ленинского района 70% это работников именно слесарей и сантехников, это наши выпускники, это наша гордость. І накірунак сантэхнічнае абсталяванне будынку адзін з самых папулярных у каледжы. Сярод перавагаў для навучэнцаў падрыхтоўка адразу па некалькіх профілях. Каледж я паступаў после 9 класаў і асвоіў 3 спецыяльнасці. Это монтаж санітарна-тэхнічнай сістэмы і абаруднання, слесар-сантэхнік і электрагазсварчык. Все они очень востребованы и достойно оплачиваемы. А это значит, я всегда буду обеспечен работой и либо могу открыть свое дело. Сейчас я учусь на среднее специальное образование, буду техником, сантехник, а в будущем рассчитываю поступить в ВУЗ. Дарэчы, размеркаванне па заканчэнні каледжа 100%. Адчуваць выпускніку сябе на першым працоўным месцы упэўнена, паказваць высокі ўзровень навыкаў, адзначаюць педагогі, дазваляе менавіта адпрацоўка ведаў у рэсурсным цэнтры, створаным да слова ў 2016 годзе. Адметна, што Гродзенскі прафесійна-тэхнічны каледж камунальнай гаспадаркі адзіны ў вобласці, які вядзе падрыхтоўку па спецыяльнасці сантэхнічнае абсталяванне будынкаў.